Отца и Сына и Духа Святого. Пан с вами. Збираемся на святую мшу, прагнем просить у Бога дапамоги ў наших слабостях, а каб мы могли годно скласти найсвятейшую ахвяру, перапросим Бога за наши грехи. Сповядаюся. Нехай змилуется над нами Бог усямогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Молим Божа, Володару небесный, Божа, Отче всемогутный, Пане, Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Божа, Баранко Божий, Сине Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які сидиш праворучий Цара, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Ахвяра святой мши складается об здоровье для Зинаиды Щербацевич. Молимся. Усемогутный Боже, ученика под Твоим кіраўніцтвам жыццё на зямлі развівалася ў супакоі, а касцёл Твой нехай без перашкодаў Табе служыць. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги «Мудрости Сираха».
Калі прасеивать прасіта, застаюцца высілкі. Так і недахопы чалавека выяўляюцца, калі ён разважае. Начынне ганчара выпрабоўваюць у печы, а чалавека выпрабоўваюць у размове з ім. Па пладах дрэва пазнаюць, як яго даглядалі. Так і па словах выяўляюцца задумы чалавечага сэрца. Не хвалі чалавека перад размовай, бо такім чынам выпрабоўваюцца людзі. Гэта Слова Божае. Добрага дзякаваць Тобі, Пані. Добрага дзякаваць Тобі, Пані. Добраю здзякаваць Пану і праслаўляць імя Тваё найвышэйшы. Раніцаю абвяшчаць Тваю міласэрнасць і вірнасць Тваю уначы. Добрага дзякаваць Табе, Пані. Справядлівы заквітнее, як пальма, вырасце быццам кедр на Лібане. Пасаджаныя ў доме Пана, яны заквітнеюць на дзядзінцах нашага Бога. Добрага дзякаваць Табе, Пані. Нават у старасці яны будуць пладавітыя, сакавітыя і свежыя, каб абвяшчаць, што справядлівы Пан, цвярдыня мая, і няма ў ім няпраўды. Добрага дзякаваць Табе, Пані. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, калі тое, што тленнае, апранецца ў нятленнасць, а тое, што смяротнае, апранецца ў бессмяротнасць, тады споўніцца напісаныя словы. Перамога паглынула смерць. Смерць, дзе твая перамога? Смерць, дзе тваё джала? Джала смерці – гэта грэх, а сіла граху – гэта закон. Богу ж падзяка, бо Ён даў нам перамогу праз нашага Пана Езуса Хрыста. Таму, мае ўмілаваныя браты, будьце моцнымі, непахіснымі, заўсёды будучы цалкам адданымі справе Пана і ведаючы, што недарэмна праца ваша ў Пану. Гэта Слова Божае. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час Jesús рассказал своим вучням такую прыповесть. «Іба може сляпы вадзіць сляпога, ці ж не зваляцца абодва ў яму. Вучань не большы за настаўніка, але кожны добра падрыхтаваны стане такім, як яго настаўнік. Чаму ты бачыш шчэпку ў воку брата свайго, а бервяна ва ўласным воку не заўважаеш?
Як ты можаш казаць брату свайму: дай, браце, я выцягну шчэпку з вока твайго, калі сам не бачыш бервяна ў сваім воку. Крывадушнік, выцягні спачатку бервяно са свайго вока, і тады ўбачыш, як выцягнуць шчэпку з вока свайго брата. Няма добрага дрэва, якое прыносіла дрэнны плод, ці дрэннага дрэва, якое прыносіла добры плод. Бо кожнае дрэва пазнаецца па ягоным плодзе. Не збіраюць з церня смоквы, а з куста ажын не збіраюць вінаграду. Добры чалавек выносіць з добрага скарбу сэрца дабро, а дрэнны чалавек з благога сэрца выносіць зло. Бо пра тое, чым напоўнена сэрца, гавораць вусны ягоныя. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядем на хвилинку. Сёння мы слухаем тры прыпавесці Пана Езуса пра сляпога, які вядзе іншага сляпога, і яны зваляцца ў яму. Пра тое, што спачатку трэба дастаць бервяно са свайго вока, каб дапамагчы іншаму чалавеку дастаць шчэпку з ягонага вока. І трэцяя кароткая прыпавесць пра тое, што добрае дрэва прыносіць добры плод, а благое дрэва – благі плод. Гэтыя тры прыпавесці – гэта працяг казання на гары, бо мы далей чытаем урыўкі з Евангелія паводле Лукі. І Езус хоча нам сказаць, што мы запрошаны дзейнічаць так, як Пан Бог. Ён шмат разоў терпіць наши кепскія выбары па жыцці. Ён хуткі на міласэрнасць, на прабачэнне, рознымі спосабамі спрабуе нам паказаць, што нам трэба змяніць сваё жыццё. І калі у чалавека гэта атрымліваецца, заўважыць, хто ён насамрэч, кім ён насамрэч з'яўляецца, і з Божай дапамогай пакаяцца, то тады чалавек з вялікай далікатнасцю адносіцца да гэтых кепскіх выбараў ужо іншых людзей і ведае, як падказаць, як дапамагчы іншаму чалавеку таксама выправіцца. Мы не можам быць прычынай навяртання іншага чалавека, але можам быць дапамогай таму, хто, магчыма, па жыцці заблукаў. Як сказаў адзін святар, прыйшоўшы па каляде да чалавека, які, напэўна, у сваім жыцці заблукаў па жыццёвай сваёй дарозе: я не прыйшоў вас навяртаць, я прыйшоў вам дапамагчы. Бо, напэўна, сам меў вопыт перамагання сваіх слабасцяў з Божай дапамогай. Калі ж той, хто сам не мае гэтага вопыту пакаяння, спрабуе як-небудзь выпраўляць іншых людзей, то тады сляпы вядзе сляпога. І іх падзенне ў яму, пра якое гаворыць гэты пачатак, першая прыпавесць сённяшняга ўрыўку, гэта не проста паслізнуцца ці ісці неўпэўнена па дарозе. Сама геаграфія святой зямлі такая, што там упасці ў яму азначала б, калі няма нікога побач, магло б азначаць, што ўжо чалавек там не выйдзе, не падымецца з гэтага падзення, з гэтай ямы, і там ён, напэўна, без дапамогі іншага памрэ. Таму Пан Езус запрашае нашае жыццё праводзіць у пакаянні за свае грахі. Убачыць праўду пра сябе не для таго, каб апусціць рукі і расчаравацца, а для таго, каб хадзіць простымі, светлымі шляхамі, рабіць правільныя выбары і таксама дапамагаць у гэтым
іншым людзям, быць далікатнымі у дапамозе іншым у іх выпраўленні. Як вельмі далікатны да нас Пан Бог. Нам часамі здаецца, што здавалася б, усяго ж гэтага чалавека Бог бы ўжо сёння мог бы пакараць. А можа, хтосьці думае таксама і пра нас. Ну, гэтага ўжо б сёння, напэўна, трэба было б грыботамі з неба знішчыць. Але Бог дае нам шмат часу з вялікай далікатнасцю, з надзеяй, што мы пойдзем за голасам Духа Святога. Амен. Пан Бог з'яўляецца валадаром неба і зямлі. З даверам узнясём да Яго нашыя супольныя малітвы. Молимся за святы костел, каб ён дасягнуў паўнаты свабоды ў свеце і ў сэрцах людзей. Цябе просім. Молимся за нашу айчыну, каб усе яе дзеці жылі ў згодзе і братэрскай любові. Цябе просім. Молимся, каб новыя дасягненні навукі і тэхнікі служылі сапраўднаму дабру ўсіх людзей. Цябе просім. Молимся за ўсіх, хто ўжо адышоў да вечнасці, каб яны атрымалі Божую міласэрнасць і жылі ў вечнай радасці. Цябе просім. Молимся за нас, тут прысутных, каб мы, умацаваныя Божым Словам і Eucharыстыяй, ішлі дарогай збаўлення. Цябе просім. Молимся за тых, хто заўтра прымае сакрамент канфірмацыі, каб добры Бог адарыў іх дарамі Духа Святога, каб яны супрацоўнічалі з Божай ласкай і былі сапраўднымі сведкамі Хрыста. У штодзённасці Цябе просім. Молимся аб здароўі для Зінаіды Шчэрбацевіч. Цябе просім. Божа, Ты так полюбіў свет, што спаслаў свайго адзінароднага Сына дзеля нашага збаўлення. Выслухай пакорныя просьбы Твайго народу і шчодра дары ўсіх нас Тваімі ласкамі. Праз Хрыста, Пана нашага. Знать нам волю Твою, Пане, хочам жить поводле слов Твоих. Без Тебе мы был мизерный, марный, в темле без Тебе блукаем, шлях нам освяти. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Милосердный Ойче, от Тебе походят дары, якія мы Тебе приносим. Прими их, як сведчення нашей сыновней отданости учини, каб ахвяра, якую Тебе складаем, дзякуючы Твоей дабрыні дапамагла нам дасягнуць жыцця вечнага. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вами. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Дзевы Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё ўваскрасенне даў нам вечнае жыццё.
Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцою Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцою Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў і ламаў, і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне і ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прыймі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юсафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце
дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста нашага Пана, праз якога дорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі наše, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Багаранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Багаранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Багаранку Божий, яки береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную.
дивная хвала, могутность добрыня, владара, что створил свет, принизившийся бе, и он стался для всех нас, таки малый, як хвостих хлеб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скорися перед Ним, пред Господом твоим, а Он подымет тебе, даришь ты все отдай, каб цалком нас принял, кто на всего себе дает. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Молимся. Узмоцненное збавенным даром Евхаристичным, просим Тебе, Пане, учини каб гэты сакрамент, яким Ты умацоваешь нас у зямным жыцці, забяспечыў нам удзел у жыцці вечным, праз Христа Пана нашага. Амен. Але беражы нас у змаганні, будь нам абаронаю, супраць спакусаў і пастак злога духа. Покорно просим, няхай Вознишить Пан Бог от их из войска небесного, моцаю Божою скинь у пекло. пекла сатану і інших злих духов, які нас Богу душу снують по світі. Садитесь, коли ласка, уважаные. Сегодня, уже неделя началась, апошняя неделя звычайного периоду, наступная неделя, першая неделя Великого посту. Але, дзякуем Богу, в гэтым годзе у нас 4 сакавіка припадае поза постом. Это значит для нашей парафии урочистость, титул костела нашего, святого Казимира. Ну, я вижу, что у нас у диецезі тільки 2 костела святого Казимира, які сьогодні обходять свято, раз 4 числа, это у Лагойську і у Стовпцях. Хіба там був десь у Молодіжна, хіба але там нешта так, гляджу, у календарі літургічним не пише про Молодечна. Да, далей, у нас у гэты дзень, як я уже сказал, титул костела, отпуст. У нас імша будзе ў 9 гадзін і ў 18 гадзін, адпаведна, вечарам. Я запрашаю ўсіх на святую імшу. Пасля імшы і ў 9, і ў 18 зробім выстаўленне на свяцейшага сакраменту, памолімся літанне да святого Казіміра, праспяваем гімн Цябе, Божа, праслаўляем, ужо працэсію рабіць не будзем, халаднавата троху. Поэтому, поважанные, так зробим для нас это, можем сказать, у освяченном костеле. Первый раз мы выходим гэты титул костела, треба бискупа попросить, каб официально вызначил нас и праз пенитенциарию апостольскую отпусты у нашем костеле, титул костела и посвящение костела. Вот это для нас вельми важно. Далей, так само 5 числа припадає попільная серада.
Это дзень шчырага посту, паважаныя. Што значыць пост шчыры? Ну, кажуць, як напісана, устрыманне і колькасна, і якасна. То есть абсалютна немагчыма ўжываць мясных страваў. Ну, мы заўсёды гаворым пост на хлебе і вадзе. Ваду піце колькі хочаце, хлеба 200 грам толькі так. Як калісьці ў лагеры было, тата мой расказваў, 200 грам хлеба на цэлы дзень і ў тайгу рабіць яшчэ трэба. Вось, поэтому так, ну, я троху пажартаваў, але ну, ўжо глядзіце так, самі разумееце як. Пачатак Вялікага посту з серады. Адпаведна, святая імша, як я ўжо сказаў, 9:18 у Новым Свержні, дзякуючы, што ў нас ёсць ксёндз Кірыл. Мы вельмі ўдзячныя яму, што ён нам дапамагае. Мы тоже ў Свержні зробім таксама о 18-й гадзіне. Хто любіць свержаньскі касцёл, прошу bardzo. Калі ласка, хто ў Стоўцах, хто ў Свержні, можна падзяліцца. Ніхто, як кажуць, рагаткі не ставіць на граніцы, там на мосце адстрэльвае, каб не ішлі хаця туды. У нас некаторыя, правда, любяць мірскі касцёл, ну, калі ласка, з панам Богам, ну, але ж ужо не рабіцеся сектаю нейкаю, мірскою такою, знаеце, што нават ксяндза па калядзе не хочуць бачыць свайго роднага так. Я хочу паглядзець на іх, а яны крычуць, не, адракаемся адразу. Это ж, ну, так не можна, знаеце, так. Я яшчэ так добры санкцыі не прымяняю, магу санкцыі прымяніць, рагатку паставіць на граніцы, і ўсё там праз мост не праедзеце праз гэта сам да міра. Так, пост, малітва і міласціна. Пост, малітва і міласціна. Гэта накірункі асноўныя на Вялікі пост. Ну, пост. Мы заўсёды рабілі 3 дня такія постныя на працягу тыдня. Серада, панядзелак, серада, пятніца. У суботу мы ўжо, абычна субота звычайна робіць, мы рабілі панядзелак, серада, пятніца. Панядзелак, через дзень серада, пятніца. Калі ласка, гэта дні такія, 3 дні на працягу ўсяго Вялікага поста. Пастараемся так у парафіі, вось, ну, не ўжываць мясных страў. Можна ўжываць там кашу ці яшчэ што-нибудь. Есть магчымасць, што ўжываць у гэтыя дні спакойна, але вось пастараемся не ўжываць мясных страў у гэтыя 3 дні. Панядзелак, серада, пятніца. Гэта што тычыць посту. Я яшчэ прапаную ўсё ж такі ў гэтым годзе падыду вельмі сур'ёзна да гэтага мерапрыемства, так званая кніга цвярозасці. Кніга цвярозасці, ну, у нас пераважная колькасць 95%, што тут ёсць жанчыны, цвярозыя, мужчыны тоже думаюць цвярозыя ўсе так в асноўным. Але можа хто хоча ахвяравацца, каб вось за кагосьці нават можна. Это не толькі за сябе, але за кагосьці. Вось я ахвяруюся, што на працягу усяго Вялікага посту, нават 8 марта, ні кроплі, нічога, ні шампанскага, ні піва, нічога, абсалютна, нічога. На працягу Вялікага посту, і гэта кніга будзе ляжаць, он там каля крыжа, мы положым, і не то, што сам прыйшоў, злажыў. У прысутнасці ксяндза на крыж руку лажыць будзем, прысягу будзем складаць, што вось забавязваюся ад першага дня, то есть на працягу 3 дней будзем прысягі, вот, до нядзелі першай, і до конца, до самага пасхальнага нядзелі, до самай пасхальнай нядзелі не ўжываць ані адной кроплі алкагольных напояў. Так. Мы вось поэтому зробім такую кнігу, малітвы есть у мяне, это я адшукаю, скажу шчыра, гэта вельмі памоцная штука. Я калісьці спрабаваў, калі працаваў у Мінску, у Серебранцы, ведаеце, людзі некаторыя вось такім чынам, але, видите, это з натхненнем Бога, ты ў імя Езуса Христа. Кажа, вось ксёндз, ну я вось так потихоньку кожны дзень, а тут вот 40 дзень перавароту такога было ў мяне, я адчуў, што я без гэтага спакойна магу жыць. То есть бачым, што чалавек нават, говорю, ласка Божая, заўсёды ласка Божая – это вялікая справа. Без яе мы нават збавіцца не можам. І тут вось ласка Божая, малітвы, прысягі такой вось, ну это так, вот, калі ласка. Это што тычыць пост. Малітва.
у нас будзе крыжовы шлях. Крыжовы шлях будзе заўсёды ў пятніцу у 18:00 распачынацца, а после крыжовага шляху адразу будзе святая імша. То есть закончыцца крыжовы шлях і адразу святая імша. Хто хоча астацца, калі ласка. То есть кожную пятніцу крыжовы шлях 18:00. Запрашаю. Таксама у нас на гэтым тыдні прыпадае першы чацвер месяца і ёсць супольная малітва святая гадзіна 23:00, 24:00. Я прапаную яшчэ па меры магчымасці на працягу ўсяго Вялікага посту кожны чацвер збірацца на гэтую малітву, такую святую гадзіну. Першы чацвер мы гэта сабіраемся і да чыстага чацверга, а чысты чацвер, то мы ўжо памолімся троху больш гадзінаў. А так, калі ласка, запрашаю кожны чацвер тыдня на святую гадзіну ад 23 до 24. Хто не можа, калі ласка, YouTube уключым, і можна таксама дома практыкаваць гэтую малітву святая гадзіна. Гэта вельмі добрая малітва. Далей, дата рэкалекцыі будзе пададзена пазней, то есть я ў наступную нядзелю падам дату рэкалекцыі, калі ў нас будуць у парафіі, але пастараемся зрабіць іх рэкалекцыі пару днёў, каб былі яны таксама для ўсіх нас, каб маглі паспавядацца, каб маглі памаліцца, трошачкі задумацца. Хто жадае, конечно, не ўсе, але хто жадае. Я хочу падзякаваць. Святая імша на працягу тыдня у панядзелак у 9 гадзін раніцы, аўторак адпаведна святого Казіміра 9:18, серада 9:18, чацвер 9 гадзін раніцы, пятніца 18, крыжовы шлях і святая імша, і субота 9:19. Я хочу шчыра... яшчэ тут такая перад гэтым падзякаю. Перарэгістрацыя парафіі. Перарэгістрацыя парафіі. Я запісаў, што 2 числа адбываецца касцёльнае сабранне, парафіяльнае сабранне, і мы павінны перарэгістраваць парафію. Выданы новы закон дзяржаваю, дзе напісана, што кожная парафія павінна абавязкова прайсці працэс перарэгістрацыі, то есть ад нуля. Это значыць 20 чалавек. І скажу шчыра, я там назначыў, і скажу каго, толькі пенсіянераў назначыў. Усіх пенсіянераў. Сколькі б ім год не было, яны ўсе, бо там трэба шмат дадзеных пісаць. Дзе работая, будуць званіць, ці кагосьці там, за кімсьці ганяліся, ці кагосьці там прыследавалі, бо не можна. А мы ўсіх пенсіянераў, і у нас все святыя, і там мала пісаць это... Пенсіянер, пенсіянер, пенсіянер. І хай ганяюцца так за імі, так гэта самае. Поэтому я так думаў, але выйшаў вот так з палажэння. Як гэта ўсё зрабіць правільна. Каб святы спокой быў. Вось мы так зробім, я там 20 чалавек гэтых назначу, мы падпішам дакументы амаль, што ўсе зроблены, не праблема, там ксёндз Кірыл займаўся парафіяй у Мінску, поэтому ён мне падрыхтаваў таксама, дзякую шчыра, ксёндз Кірыл, усе дакуменцікі мне, мы пастараемся падацца на перарэгістрацыю. Я хочу падзякаваць вам за ваши ахвяраванні, якія вы складаеце на патрэбы касцёла. Мы ўжо будаўніцтвам ужо не, патрэбы касцёла. Вось мы стараемся, робім так у касцёле трошачкі, где-то что-то, вось это поставім тут, памалюем, пастараемся, можа будзе хораша, это будзем далей робіцца у нас алтар, вырезаецца, закупілі неабходнага матэрыялу, вырезаецца алтар, але ксёндз нешта прыдумаў. Арган патрэбны нам настаяшчы. Я ўжо усе сайты нямецкія перагледзеў, ужо дагаварыўся, амаль нашоў. Этот самы, поеду штурмаваць немцы, это Германію. Ёсць магчымасць набыць арган, даволі, нават недорага, нават за бясплатна часамі аддаюць. Адно толькі трэба яго прывезці і устанавіць, адпаведна разабраць.
І вось гэта разабраць, прывесці, устанавіць каштуе. Ну і каштуе, ну, на пару тысяч это все каштуе добрых. Поэтому мы зробім так. Я поставлю там скарбоночку и напишем великими буквами «Орган». И буду это самое, будем кидать, я буду, узнаю конкретно, сколько он стоит, но орган в среднем там можно набыть так, по разной цене до 10 тысяч евро. Але ну, это не то, что треба зараз собрать, это за год, может, який мы соберем. Это покуль эта песня долгая песня. То есть раньше это начнешь, раньше закончишь. Раньше начнем собирать, можно насобираем. Потихоньку до конца года, я думаю, мы здолеем насобирать на орган, на пригожу, тогда уже будут органисты у нас, самые лепшие. Они будут играть на органах, там столько клавиатур есть, знаете. Вот, одно, коли його сфотографироваться, то и коли Мерседеса так само. Это само. Поэтому треба у нас орган такий солидный, как бы у нашей парафии, у нашем костеле. Это будет вельми добрый для наших столбцев. Я постараюсь его сделать максимально, чтобы он набыл, але так само парафии треба будет допомогти в этом. Это будет вот наша такая основа. Это уже так, это робится, это мелочь, это потихонечку зробим, я думаю. Але ось орган это вельми потребный. Вельми потребный для парафии будет. И набываем католицкую прессу. У нас есть новый номер католицкого часописа «Аве Мария». Я вас вельми прошу, яны так завсёды маюць потребу у дофинансовании редакции. Поэтому мы амаль что, за что берем, за то и отдаем. Амаль эти журналы кажут только чисто для того, кого войны вельми цікавые, завсёды вельми потребные. Есть много информации. Я вас прошу так само, чтобы эти журналы заносили особливо тем людям. Ось постарайтесь найти тех людей, которые не ходят до костела, редко ходят до костела. Ось принести им этот журнал, 3,5 рубля коштує, и чтобы они могли почитать, им посоветовать читать, чтобы они користались. Поважане, мы закончили, амаль что колядные наведвания, я еще понедельник, субботу, и все будет завершены колядные наведвания и в Столбцах, и в Новом Свержне. Поважанные, что основное, что болить, и ходишь по колядных наведваниям, что столько людей идет до пекла. Из тех, кого наведваем. Из тех, кого наведваем. А я уже не кажу про тех, кого не наведваем. Столько людей идет до пекла, ровною дорожкою. Еще 1-2 человека, кто ходит до коммунии, прямая коммунию, ходит до споведи, а бывает, молишься, стоять вот так, и ты сам их стал, а мы православные. Ну, говорю, хоть по православному скажи что-нибудь. Ходишь до церкви, ходишь до причастия. Не хожу. А самое крыльное, что часами католики уже руки опустили, и детей выпустили в пустопаж духовную, и внуков выпустили в пустопаж духовную, всех. А что мы зробим? Аби жили добро. Только на этой земле. И то не знаю, чи добро будут жить. А чи у небе они будут, чи ваши внуки у небе будут, чи дети у небе будут. Это великое питание. Яке они не ходят и коммунию не принимают. Не ходят до споведи. Увогуле про Бога ничего не знают. О, это уже будет, ну, знаете, жатва дьявольская огромная будет, кажуть. Я не кажу про парафії, але люди, яким передали батьки, дяди віру, яких возили до костела, які кажуть, розказують, що як ходили до костела, як молиться, і які декларуються, що вони такі віруючі, що ніколи не покинуть, а як копнешся дітей і внуків, увогуле невідомо де, не знають, що вони роблять. І їх навіть не цікавить. Головне, як добре жили, як добре жили. Ці ж вони вам скажуть, що живуть дренно, позвоните, скажете, як живете? Добро. Добро живем. Ну, кто вам скажет, что дренно? Не живем у иллюзиях. Не живем у иллюзиях, поважанные. Добро живут, коли сходят близко Бога. Вот тогда человек упевнений, что этот человек соображает, где есть зло, а где есть добро. Амин. Пан з вами. И с духом
Нехай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Фабіяні наш чудотворця, став вічний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіяні наш чудотворця, став вічний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіянин наш чудотворця, став вічний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і вділяючи святые сакраменти. Одари лаской хвали алтара слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Про Христа, Пана нашого,